Пройдзены шлях не закрэсліць ніхто. Архірэйскі палац. Горад Магілёў, Магілёўская вобласць. Архірэйскі палац выбітнага праваслаўнага дзеяча, вучонага і асветніка, прылічанага да ліку святых Беларусі, Георгія Каніскага. Быў узведзены ў 1772-1785 годах паводле праекта віленскага архітэктара Іагана Глаўбіца у стылі позняга барока. Трэба зазначыць, што гэта быў адзін з найбольш запатрабаваных тагачасных дойлідаў, стваральнік і найбуйнейшы прадстаўнік славутага віленскага барока. Нездарма менавіта ён стварыў план рэканструкцыі Сафійскага сабора ў Полацку напрыканцы 18 стагоддзя. Дзякуй за ўвагу, сябры. Да новых сустрэч!